Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога, Отца и едность Духа Святого, нехай будут с усими вами. Дорогие сестры и браты, сегодня в литургии Костела означаем уже третью неделю Адвенту, яка называется неделей Гаудета, неделей радости. Причиной этой радости является худкий час до Божьего народжения. Еще несколько дней, можно сказать, и будем радоваться таємниці Бога утілавлення. Тому этот час так само вельми істотний і важний для того, щоб ми могли черговий раз задуматися над тим, що перешкоджає нам у імкненні у сапраўдным поєднанні з Богом. Падчас гэтай святой мшы молімся сёння за всю нашу парафію, давяраючы Богу, молимся об здоровье, молимся о потребных ласках, так само доверяем Божьей милосердности тех, кто отошел с этого свету. Так как мы могли годно молиться, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми и занедбание. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ти бачиш, з якою вірою народ Твой чекає свята народження Пана. Допоможи нам подрихтовать наше серце, каб ми з радостью і схвалюванням святкували таємницю нашого збавлення, праз Пана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги пророка Сафонии. «Радуйся, дочка Сиону, трыумфуй, Израэль, весяліся и радуйся от усяго сердца, дочка Иерусалема. Адмяніў Пан прысуд над тобою, прогнал ворога твоего. Пан, король Израиля, посярод тебе. Ужо больше не убачишь зла. У той день скажут Иерусалему: не бойся, и Сиону: Нехай же не слабнуть руки твои. Пан Бог твой сярод тебе, могутный, и Он збавить. Будзе вельми радоваться тебе, узрушены у любови своей, будет тешиться тобою у веселости, як у святочный день». Гэта Слово Божие. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Великий сярод Тебе, святый Израиля.
Криниця збавлення, великий сярод Тебе, святих Ізраїля. Прославляйте Пана, закликайте ім'я Ягонае, і обвящайте сярод народов справи Яго. Догадывайте, что узнесло имя Ягонае. Великий сярод Тебе, святых Израиля. Спевайте Пану, бо Он учинил великие речи. Обвестите это по всей земле. Веселись и радуйся, жихарка Сиона, бо великий сярод Тебе, святый Израиля. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янів. Брати, радуйтеся заўсёды ў Пану. Я ще раз скажу, радуйтеся. Лагоднасць ваша няхай будзе вядомая ўсім людзям. Пан блізка. Ні пра што не турбуйцеся, але ў кожнай малітве і мальбе з удзячнасцю адкрывайце вашыя просьбы Богу. І спакой Божы, які пераўзыходзіць усялякі розум, будзе аберагаць сэрцы вашыя і думкі вашыя ў Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Дух Пана Бога на мне, бо Пан намастил мяне, обвящать добрую новину убогим. Аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. У той час, калі Ян навучаў над Ярданам, пыталіся ў яго людзі, што мы павінны рабіць. Ён сказаў ему адказ: хто мае 2 вопраткі, няхай аддасць таму, хто не мае. І хто мае ежу, няхай зробіць тое самае. Прыйшлі і мытнікі хрысціцца і сказалі яму: настаўнік, што мы павінны рабіць? Ён сказаў ім: не патрабуйце нічога, што больш за дазволенае вам. Пыталіся ў яго таксама і жаўнеры, кажучы: а мы што павінны рабіць? Ён адказаў ім: нікога не крыўдзіце, не абвінавачвайце несправядліва і не задавольвайцеся сваёю платай. Калі ж народ чакаў і ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Хрыстус ён, Ян сказаў усім: я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменьчык на сандалях ягоных. Ён будзе хрысціць вас Духам Святым і агнём. Лапата ягоная ў руцэ ягонай, і ён ачысціць гумно сваё і збярэ пшаніцу ў свіран свой,
а мякіну спаліць агнём непагасным. Шмат чаго іншага прапаведваў ён, абвяшчаючы добрую навіну народу. Гэта слова Пана. Дорогие, сённяшняя неделя, неделя радости, якая напаўняе ўжо нашыя сэрцы по той прычыне, што хутка святы Божага нараджэння, хоць на вуліцы раптам снег знікнуў і не адчуваецца, можа, гэтага святочнага настрою, які набліжаецца. Але сённяшняе слово, якое мы слухаем, задае нам пытанне. І разам з тымі людзьмі, якія прыходзілі да Яна Хрысціцеля, каб атрымаць хрост на вяртанне з розных сфер, з розных асяроддзяў, учоныя ў пісанні, жаўнеры, купцы, простыя людзі. Яны пыталіся ў яго, што нам рабіць, што мы павінны рабіць. Думаю, што час адвенту з'яўляецца вось такім пытаннем, што мы павінны рабіць, каб асягнуць Божае валадарства. І гэта пытанне заўсёды фундаментальнае, заўсёды актуальнае, заўсёды неабходнае, таму што яно датычыць мэты жыцця чалавека. І разам са святым Янам Хрысціцелем, як кожны адвент, мы хочам, задаючы гэтае пытанне, раўняць дарогі Пану, падрыхтаваць для яго сцежкі. Для таго, каб сустрэча з ім была сапраўды асабовай сустрэчай, каб сустрэча з ім сапраўды рабіла наше жыццё іншым, змяняла яго, каб мы не толькі засяроджваліся на тым, што перад святамі трэба паспавядацца там раз на паўгода, ці зрабіць пакупкі на святочны стол, ці купіць падаркі для дзяцей ці ўнукаў на пад ёлку на Новы год. Бо гэта далёка не ўсё. Святы Божага нараджэння – гэта асабовая сустрэча чалавека з Богам у той момант, калі Бог у сваёй любові ўваходзіць у гісторыю чалавека. Успамінаецца мне гісторыя святога Аўгустына, які дастаткова вялікую частку свайго жыцця, як ён сам казаў і лічыў, змарнаваў. Асабовая сустрэча з Богам адбылася ў яго жыцці дзесьці ў сярэднім узросце. Слухаючы у Мілане пропаведзяў святога Амброзія, ён нейкім чынам адчуў у сваім сэрцы жаданне змяніць сваё жыццё. І у той момант папрасіў Бога аб тым, каб зрабіць гэта адразу, вось зараз, цяпер, не адкладваючы на заўтра ці паслязаўтра, ці на нейкі чарговы дзень. І ў той момант, калі пастанавіў гэта зрабіць, пачуў словы, прачытаў словы, вярнуўшыся дадому, прачытаў словы, калі адкрыў першую кнігу, яка папалася пад рукі, адкрыў Святое Пісанне і прачытаў словы з паслання да рымлянаў. І гэтыя словы датычылі таго, каб пакінуць цемру і апрануцца ў святло, якім з'яўляецца Ісус Христос. І перыяд адвенту з'яўляецца менавіта такім момантам, калі не трэба адкладваць, не трэба чакаць нечага, што яшчэ не час. Яшчэ не час на нашае навяртанне, на маё навяртанне.
Ён можа прыйдзе, калі я пастарэю. Ён можа прыйдзе, калі нешта зменіцца ў маім жыцці, там дзеці падрастуць, ці не ведаю, калі вось я адчую, можа, нейкім чынам у сваім жыцці Божую прысутнасць. Сёння ты ўжо чуеш. Перыяд адвенту з'яўляецца вось менавіта такім часам, калі мы ўжо, чуючы Божае Слова, закліканы і пакліканы да таго, каб змяняць сваё жыццё, змяняць тое, што ў нашым жыцці перашкаджае нам у гэтай сапраўднай сустрэчы з Богам. Раўняць тыя пагоркі, якія засланяюць нам Езуса Хрыста, якія перашкаджаюць нам любіць яшчэ больш, якія перашкаджаюць нам быць яшчэ больш хрысціянамі. І, канешне, ёсць розныя моманты, падчас якіх можам праверыць наше хрысціянства, нашу любоў. І думаю, што адным з такіх момантаў, я ж тут у маладзечні недаўна, але вось такія моманты, хіба што такой здачы экзамена альбо не здачы, з'яўляецца наша руплівасць пра парафію, пра касцёл. І заўсёды, калі, памятаю, нават там нешта ў групе мы пісалі пра талаку, якая збіралася. Звычайна, калі там напішаш нейкую добрую інфармацыю, усе там лайкі ставяць, падабайкі. Але калі напісаў пра талаку, то хіба 5 ці 6 толькі падабайкі. Няма ніхто, ніхто. Прыйшлі тыя людзі, якія звычайна прыходзяць, якія прыналежаць да нейкіх груп, рухаў у нашай парафіі. А дзе астатнія? І гэта не вялікі час, гэта там 1 гадзіна, 1,5 трэба нейкім чынам прысвяціць для таго, каб магчы адчуць сябе часткаю касцёла, часткаю містычнага цела Езуса Хрыста. І нават у такія моманты, можа, вось менавіта ў такія моманты спраўджваецца наша хрысціянства. А Езус нам кажа таксама пра тое, што калі вы у малых рэчах верныя, то давераць вам і большыя, а калі не, то не. І думаю, што ў першую чаргу, вось сёння, калі мы слухаем гэтае слова, то варта пытацца сёння таксама Езуса, прысутнага ў Эўхарыстыі, аб тое, што мы павінны рабіць. Што мы павінны рабіць для таго, каб яшчэ больш любіць, яшчэ больш быць хрысціянамі і шукаць на гэта адказу ў святле Божага Слова. Няхай перыяд адвенту вучыць нас адкрываць тыя праўды, тыя закамаркі нашых сэрцаў, сумленняў, дзе яшчэ не дайшло святло Божай ласкі. Становячыся ў праўдзе перад сабою, становячыся ў праўдзе перад іншымі людзьмі, становячыся ў праўдзе у першую чаргу перад Богам. Няхай вось гэты час будзе благаслаўлёным для нашага збаўлення. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу. Ён дзеля нас, людзей, нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны.
судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. У Духа Святого, Пана и Животворца, некий за Отца и Сына приходить, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророков, Сыны святый, католицкий и апостольский костел, вызнаю отдельный хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Та Бога, який праз Єсуса Христа оказывая свету свою милосердность, узнесем наши супольные просьбы. Молимся за святый Костел, каб он обвещал всему свету вечную любовь Бога, объявленную у Христе. Тебе просим. Молимся за наших біскупів, каб Бог допомагав їм во всіх клопотах. Тебе просим. Молимся за тих, хто у ближайший час прийме сакрамент хросту, каб, ставши Божими дітьми, вони годно прославляли Бога. Тебе просим. Молимся за наши семьи, каб пановал их Божий спокой и узрастала взаимная любовь. Тебе просим. Молимся за жанчын, якія чакаюць з'яўлення на свет зачатага ў іх жыцця, каб яно было для іх крыніцаю сапраўднай радасці. Тебе просим. Молимся за всю нашу парафію, за нас, сабраных на вячэры Пана, каб мы умелі дзякаваць Богу таксама за хвіліны выпрабавання і цярпення ў нашым жыцці, неабходных для нашага ачышчэння. Тебе просим. Всемогутный Боже, выслухай наши молитвы и учини, каб усе люди шчыра поверили у Тебе и верно выконвали Твою волю. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Дозволь нам, Пане, з отданным сердцем складать Тебе нашу ахвяру, у якой исполняется Eucharystyczная таємниця, и дай, каб яна здійснила у нас плен Твоего збавлення праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў свой спрадвечны наказ, а нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе у ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вершине, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Там у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос, і спаслаў на апосталаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і відпусти нам провини наші, як і ми відпускаєм винуватим нашим. І не вводь нас у спокусу, але збав нас від злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заущоды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыща Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Woś baranak Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu. Błogosławiony ja poklикany ja na wieczeru jagony. Panie, ja nie warty, kab Ty ubejszł do mnie, ale skaży tylko słowa i będzie ozdrowiona dusza moja.
Молимся. Просим Тебе, літасцівы Божа, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад заканаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Дарагія, паслухайце яшчэ некалькі аб'яваў на наступны тыдзень. Дзякуй вялікі за ўсе ахвяры, за дапамогу на карысць нашага касцёла і кляштара. Дзякуй вялікі хору за падрыхтоўку акафіста, за спеў на гонар Найсвяцейшай Панны Марыі, беззаганнага зачацця. Таксама дзякуй за ўсё дабро і малітву, і якой нас і ўсю нашу парафію пастаянна адорваеце. На працягу перыяду адвенту ад панядзелка да суботы працягваем маліцца ў 6:15 гадзінкамі аб беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі, у 6:45 пасля гадзінак раратняя святая імша. Дзяцей запрашаем на рараты у сераду і пятніцу. Таксама звяртаем увагу на тое, што святой імшы у гэты перыяд у 8 гадзін няма, толькі ў 6:45 і 18. Сёння на наступнай святой імшы у 12 гадзін будзем дзякаваць Богу за дар святарства нашага біскупа і парафіяніна Юрыя Касабуцкага. Таксама падчас гэтай святой імшы адбудзецца абрад благаслаўлення нашага касцёла, які не быў яшчэ здзейснены, і будзе прысвячэнне яго ў гонар святога айца Піо. Таксама будзе трансляцыя онлайн, таму можна, калі хто ўжо быў зараз, можа пазней паглядзець. У сувязі з тым, што трывае пандэмія каранавірусу, то ў нашай парафіі не будзе так, як звычайна, пастырскі візіт праходзіць. Як ужо ведаеце, і ў закрысты, і ў магазинчыку ёсць такія таблічкі, дзе можна запісацца тыя, хто хацеў бы прыняць нашых братоў з калядным пастырскім візітам. Зрабіце ўжо гэта цяпер, не адкладвайце, бо нам таксама патрэбен час для таго, каб падрыхтавацца, для таго, каб усё паскладваць, уфармаваць гэтыя спіскі, падзяліць па вуліцах. Таму, калі ласка, да 1 студзеня гэта зрабіце, але чым раней, тым лепш. Тыя, хто жадае прыняць, хто не баіцца, хто хацеў бы, каб мы прыйшлі з наведваннем пастырскім. Таксама ведаем, што распачаўся другі тур выбараў у парафіяльную раду. І мінулую нядзелю, яшчэ і ў гэтую нядзелю, тым, хто не прагаласаваў, яшчэ ёсць магчымасць і ў закрысты, і ў парафіяльнай краме зайсці, падпісаць, паставіць свой подпіс у выбарчым пратаколе, а таксама атрымаць бюлетэнь і ўкінуць яго там у скарбонку, там, дзе напісана выбар парафіяльнай рады, каб таксама такім чынам праявіць сваю адказнасць за нашу парафію. Яшчэ зарана. На наступным тыдні ад нядзелі распачынаем рэкалекцыі адвантавыя, будзе іх праводзіць брат Олег Шэнда, капуцын, таму заахвочваем вас таксама да ўдзелу ў рэкалекцыях, будзе магчымасць і карыстацца з сакраменту пакуты і паяднання. І ў наступную нядзелю святая імша у нас так, як звычайна, у 8, 10, 12 з рэкалекцыйнай навукай для дзяцей і вечарам у 18 для моладзі. У панядзелак у святая імша у 6:45, з'яўляецца таксама падчас рэкалекцыі святая імша ў 8 гадзін і ў 18. І ў аўторак таксама, як і ў панядзелак, у 6:45, 8 і 18. З тым, што рараты для дзяцей пераносяцца на наступным тыдні з серады на аўторак, для того, каб дзеці таксама маглі не толькі ў нядзелю, але яшчэ і ў аўторак паслухаць рэкалекцыйную навуку. Набліжаюцца святы, і таму
рыхтуемся, будзем рыхтавацца адразу пасля рэкалекцыі, ўжо пасля навяртання, так перажывём навяртанне падчас рэкалекцыі чарговы раз. І ў сераду пасля святой імшы у 18 гадзін, гэта будзе 22 снежня, запрашаем, каб дапамагчы упрыгожыць наш касцёл і перад касцёлам да святаў Божага нараджэння. Я вось на пропаведзі таксама спецыяльна гэта сказаў, пра тое, што, канешне, парафія гэта ў першую чаргу сям'я, гэта ў першую чаргу наша адказнасць за супольнае дабро. Не толькі прыйсці на святую імшу, але таксама прыкласці нейкія намаганні да таго, каб наш касцёл сумесна, наша сям'я таксама была прыгажэйшай праз наш удзел у нейкіх супольных справах. Таму запрашаем таксама і просім аб вашай дапамозе, аб вашай адказнасці, таксама вось у такіх момантах, калі патрэбна фізічная нейкая праца, не толькі духоўная, не толькі нейкая матэрыяльная, але і фізічная. Таму заахвочваем, каб разам ствараць вось гэтую атмасферу любові, дабра, таксама паміж намі тут у парафіяльнай сям'і нашай і у асаблівасці таксама у касцёле. Таму праз тыдзень пасля рэкалекцыі 22 снежня запрашаем дапамагчы пасля святой імшы. 18 снежня у нашу парафію скаўты прывязуць бэтлеемскі агонь. Гэта будзе субота, падчас таму можна будзе таксама ўжо узяць, тут ён будзе гарэць, яшчэ не ведаю дакладна як, хіба што так, як звычайна, вось можна будзе ўзяць лампадку і таксама, каб гэты бэтлеемскі агонь і гэтая ініцыятыва таксама мела водгукі ў нашых сем'ях падчас святаў, тады, калі збяромся за вігілійным сталом. 13 снежня у панядзелак успамін святой Люцыі, панны і мучаніцы, 14 ўторак успамін святога Яна ад крыжа, святара і доктара касцёла. Запрашаем наведваць нашу парафіяльную краму, ёсць аплаткі, календары, тое, што неабходна для нашага рэлігійнага жыцця. Таксама просім аб такой малітве за ўсіх нас, узаемна адны за другіх, каб вось гэта не толькі мы мелі магчымасць бачыцца падчас святой імшы ў касцёле, зараз не заўсёды ёсць такая магчымасць, каб бачыцца, можа нават не заўсёды ёсць магчымасць пазнаць кагосьці ў масцы, але гэта не змяняе таго, што мы прыналежым да аднаго касцёла Езуса Хрыста, не змяняе таго, што мы прыналежым да адной парафіяльнай сям'і. Жадаю ўсім добрага настрою, добрай нядзелі, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороною, княжу войска небесного, моцею Божою скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Амінь.